Склікаўшы 12, Ісус даў ім уладу і моц над усімі дэманамі, і каб яны аздараўлялі ад хвароб. І паслаў іх прапаведаваць валадарства Божае і аздараўляць хворых. І сказаў ім: «Не бярыце нічога ў дарогу, ані кія, ані торбы, ані хлеба, ані грошай, ані 2 вопратак. Ды ў які дом увойдзеце, там заставайцеся і не выходзьце адтуль. І калі б дзе вас не прынялі, выходзячы з таго горада, пыл абтрасіце з ног вашых на сведчанне супраць іх». Дык яны, выйшаўшы, абыходзілі вёскі, несучы добрую вестку і аздараўляючы ўсюду. А тэтрарх Ірад пачуў пра ўсё, што адбывалася, і не ведаў, што аб гэтым думаць, бо адны казалі: «Ян уваскрос з мёртвых», другія: «Ілля з'явіўся», а трэція: «Адзін з даўнейшых прарокаў уваскрос». І гаворыць Ірад: «Яну я адсёк галаву, хто ж тады той, аб якім чую такое?» І стараўся пабачыць яго. Апосталы, вярнуўшыся, расказалі яму пра ўсё, што зрабілі. Дык, узяўшы іх з сабою, адышоў у пустыннае месца каля горада, які называўся Бэцайда. Калі пра гэта даведаліся натоўпы, пашлі за ім, і ён прыняў іх і прамаўляў ім аб валадарстве Божым, а тых, што патрабавалі лячэння, аздараўляў. А дзень пачаў сыходзіць, і, падышоўшы да яго, 12 сказалі яму: «Адпусці людзей, каб пайшлі ў паселішчы і вёскі, што навокал, і знайшлі, што паесці, бо тут мы ў пустынным месцы». А ён гаворыць ім: «Вы дайце ім есці». Яны сказалі: «Не маем нічога, толькі 5 хлябоў і 2 рыбы. Хіба толькі пойдзем і купім ежы на ўвесь гэты натоўп?» Бо было каля 5000 мужчын. Дык гаворыць Ісус сваім вучням: «Зрабіце, каб яны паселі радамі па 50». І яны зрабілі так і размясцілі ўсіх. А ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбы, зірнуў на неба і дабраславіў іх, і ламаў і даваў вучням сваім, каб яны клалі перад людзьмі. І елі ўсе, і наеліся, і сабрана было таго, што засталося ў іх 12 кашоў кавалкаў. І сталася, калі ён адзін маліўся, а з ім былі вучні, спытаўся ён у іх, кажучы: «За каго лічаць мяне людзі?» А яны, адказваючы, сказалі: «За Яна Хрысціцеля, а другія за Іллю, а іншыя кажуць: адзін з даўнейшых прарокаў уваскрос». І сказаў ён ім: «А вы за каго мяне лічыце?» Адказваючы, сказаў Пётра: «За Хрыста Божага». Ён, аднак, прыгразіўшы ім, загадаў, каб нікому гэтага не казалі, кажучы: «Трэба, каб Сын чалавечы шмат цярпеў і быў адкінуты старшынямі і першасвятарамі і кніжнікамі, і каб быў забіты, і на 3-й дзень уваскрос». А ўсім казаў: «Калі хто хоча ісці за мной, хай адрачэцца самога сябе і возьме крыж свой штодзённы і ідзе следам за мною. І хто б хацеў душу сваю ўратаваць, загубіць яе, а хто загубіць душу сваю за мяне, выратуе яе. Бо што за карысць чалавеку, калі б увесь свет здабыў, але сябе загубіў або сабе шкоду зрабіў? Бо калі хто пасаромеецца мяне і слоў маіх, таго і Сын чалавечы пасаромеецца, калі прыйдзе ў славе сваёй і Айца, і святых анёлаў. Сапраўды кажу вам, некаторыя з тых, што тут стаяць, не спазнаюць смерці, перш чым не пабачаць валадарства Божага.
І сталася, амаль праз 8 дзён пасля гэтых слоў ён узяў з сабой Пётру і Яна і Якуба і ўзышоў на гару, каб памаліцца. І сталася, калі маліўся, аблічча яго перамянілася, і адзенне яго зрабілася бліскуча белым. І вось два мужы гаварылі з ім, а гэта былі Майсей і Ілля, якія, з'явіўшыся ў славе, гаварылі аб яго сыходзе, які меў адбыцца ў Єрусаліме. Пётр ж і тыя, што з ім, былі змораны сном, а абудзіўшыся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі з ім. І сталася, калі яны адыходзілі ад яго, Пётр гаворыць Ісусу: «Вучитель, добра нам тут быць, зробім 3 палаткі, табе адну, Майсею адну і Іллі адну», не ведаючы, што гаварыў. А калі ён гэта гаварыў, з'явілася воблака і засланіла іх, і спалохаліся яны, калі пачалі ўваходзіць у воблака. І пачуўся голас з воблака, які казаў: «Гэта сын мой улюбёны, яго слухайце». І калі голас сціх, Ісус застаўся адзін, і яны маўчалі і нікому не расказвалі ў тыя дні нічога з таго, што бачылі. І сталася на наступны дзень, калі сыходзілі з гары, збегся да іх вялікі натоўп. І вось адзін чалавек з натоўпу закрычаў, кажучы: «Настаўнік, малю цябе, глянь на майго сына, бо ён у мяне адзін». І вось жа дух хапае яго, і ён раптоўна крычыць, ды кідае яго з пенай, і ледзь выходзіць з яго, катуючы яго. І я прасіў вучняў тваіх, каб яны выгналі яго, але не змаглі. Тады Ісус, адказваючы, сказаў: «О, род няверны і пераваротны, дакуль буду сярод вас, ды буду вас цярпець. Прывядзі сына твайго сюды». А калі падыходзіў, таргануў яго дэман і кінуў яго. Але Ісус прыгразіў духу нячыстаму і аздаравіў юнака і аддаў яго бацьку яго. Таму ўсе аслупянелі з магутнасці Бога. А калі ўсе дзівіліся ўсяму, што ён рабіў, сказаў вучням сваім: «Укладзіце ў вушы свае гэтыя словы. Сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі людзей». Але яны тады не разумелі гэтага слова, бо было закрыта перад імі, каб не маглі ўцяміць яго, а баяліся запытацца ў яго аб гэтым слове. З'явілася ж у іх думка, хто з іх большы. А Ісус, ведаючы думкі сэрца іх, узяўшы дзіця, паставіў яго каля сябе і гаворыць ім: «Хто прыме гэтае дзіця ў імя маё, той мяне прымае. Бо хто мяне прымае, прымае таго, хто мяне паслаў. Бо хто найменшы сярод вас усіх, той ёсць большы». Адказваючы, Ян сказаў: «Вучитель, мы бачылі, як нехта ў імя тваё выганяў дэманаў, і мы забаранілі яму, бо ён не ходзіць з намі». І гаворыць яму Ісус: «Не забараняйце, бо хто не супраць вас, той за вас». І сталася, калі набліжаліся дні зыходу яго, ён звярнуў аблічча сваё, каб ісці ў Єрусалім, і паслаў перад сабой вестуноў. І пакрочыўшы, яны ўвайшлі ў паселішча самаранскае, каб прыгатаваць для яго прыстанішча. Але не прынялі яго, бо меў выгляд таго, хто ідзе ў Єрусалім.
Калі ўбачылі гэта вучні яго, Якуб і Ян, то сказалі: «Господзе, хочаш, мы скажам, каб сышоў агонь з неба і спаліў іх, як і Ілля зрабіў?» Але ён, павярнуўшыся, прыгразіў ім і сказаў: «Не ведаеце, якога вы духа, бо Сын чалавечы прыйшоў не знішчыць душы людскія, але збавіць». І пайшлі ў другое паселішча. І калі яны ішлі дарогаю, нехта сказаў яму: «Пайду за табой, куды толькі пойдзеш». І гаворыць яму Ісус: «Лісы маюць норы, і птушкі нябесныя гнёзды, а Сын чалавечы не мае дзе б галаву прытуліць». А іншаму гаворыць: «Ідзі за мной». А той сказаў: «Господзе, дазволь мне перш пайсці і пахаваць бацьку майго». Але Ісус сказаў яму: «Пакінь, хай мёртвыя хаваюць сваіх мёртвых, а ты ідзі і абвяшчай валадарства Божае». А іншы гаворыць: «Пайду за табой, Господзе, але дазволь мне перш развітацца з тымі, хто дома». Але Ісус гаворыць яму: «Ніхто не прыдатны да валадарства Божага, хто ўскладае руку сваю на плуг і азіраецца назад».